Ой, да чаго ж яны дзіўныя, незвычайныя. Эх, так бы глядзеў і глядзеў на гэту прыгажосць увесь вечар. О, сябры, вы ўжо тут, прывітанне. Ой, вам таксама падабаюцца узоры на акне? Подумаешь, узоры, узоры як узоры. Салют усім! О, не кажи, Топа, толькі дзядуля Мароз і можа намаляваць такую цудоўную карціну. Покажи. Глядзі, бачыш, мудрагелістыя узоры нагадваюць і дрэвы, і лісце, і нават кветкі. Нічого складанага. Ага, яшчэ скажы, што ты таксама можаш так. Я? Ты нават лепш. На самой справе? А як? Як? Просто. Няўжо з дапамогай фарбаў? Менавіта. О! Бач. Топа, пачакай, можа на паперы патрэніруешся. Ты калі ласка. Так. Зараз паглядзім. Топа, лепшы мастак яшчэ не тое табе хутка намалюе. Во, сачы уважліва. Так. Так. І вось так. Ты лічыш, што з гэтага штосьці атрымаецца? Пачакай смяяцца. Некалькі загагулін, і мы яшчэ паглядзім, хто каго. Аднак пакуль у цябе толькі нейкая мазня атрымліваецца. Ты просто нічога ў гэтым не разумееш. Топа, а можа лепш адразу прызнацца, што ў цябе не атрымліваецца, а? Ты чаго ты ўзяў? А ты сам параўнай малюнкі і ўбачыш. Ты гэта не ў мяне не атрымліваецца, а ў фарбаў, якія сапсаваліся і сталі дрэнна маляваць. Топа, ну ты выдумшчык. А што? Напэўна, у дзядулі Мароза фарбы новыя і чароўныя. Не тое, што ў мяне. Зразумела ж, дрэннаму мастаку заўсёды нешта перашкаджае. Ах, вось ты як! Ты гэта ты мне перашкаджаеш? І наогул, чаго да мяне прычапіўся? Можа, сёння проста не мой дзень. Вось узоры і не атрымліваюцца. Ага. Менавіта я так і падумаў. Ну тады і адчапіся. Добрый вечер, сябры. Зноў спрачаецеся? Добрый вечер, Нестор. Добрый. Салют. О, і стол фарбамі запэцкалі. А я тут не пры чым. Гэта Топа спаборніцтва з Дзедам Марозам наладзіў найлепшыя ўзоры. Ух ты, так, цікавы, хто перамог? Я ўжо не зразумела. Ну і калі ласка, больш наогул маляваць не буду. І не трэба, няўмека. Так, Тёма, спыніся, калі ласка, па-першае. Як ты да сябра ставіся, а па-другое, Топа, ты рана здаўся. Нестара, ты пра што? Адкрыю табе адзін маленькі сакрэт. Ніхто ў свеце так не малюе, як Мароз. Ну чаму? Ну, таму што ў яго фарбы не зусім звычайныя. Тёмачка, чуеш? Я так і ведаў, што ў дзядулі Мароза ёсць нейкія асабістыя сакрэты. Менавіта так. На самой справе ён малюе холадам і вадой. Трэба ж, ну прабач, Топа, тады. Ты ўжо прабачыў, Нестар. А як жа ён гэта робіць? Зараз паспрабую растлумачыць. Глядзіце, узімку, калі на вуліцы цёпла і вільготна, на шкле з'яўляецца амаль нябачны тоненькі пласт вады. І што Марозу гэтага дастаткова, каб намаляваць свае цудоўныя малюнкі? Так, ноччу ён насылае холад на акно, вада замярзае і ператвараецца ў ледзяныя крышталі. З якіх потым і складаецца ўзор на шкле. Так, да таго ж, калі з неба падаюць сняжынкі і прыстаюць да ўзору, атрымліваецца такая любата, што вачэй не адвесці. Як зараз, так бы глядзеў. Але асабліва прыгожа гэтыя ўзоры выглядаюць, калі на іх трапляюць сонечныя праменьчыкі. Напэўна, тады ўсё блішчыць і пераліваецца. Менавіта. А ўвечары ўзоры выглядаюць не горш. Яны зіхацяць нібы зорачкі. А ўсё дзякуючы выдатнаму мастаку Марозу. Не паспаборнічае. Ой, нават не верыцца, што ўсё гэта намалявана без дапамогі рук.
Але гэта так. А яшчэ ведаеце што? Людзі навучыліся вызначаць надвор'е па гэтых узорах. Нестор, няўжо і ты ўмееш? А нас навучыш? Чаму не? Вось, напрыклад, калі галінкі ўзораў накіраваны ўніз, надвор'е будзе пахмурным і снежным. А калі уверх? Ясным і сонечным. Як цікава! То пахутчэй на вызначэнне надвор'я за мной. Пачакайце, сябра, як жа мультфільм? Вось гарэзы, буду адзін глядзець. Эх. Дякую табе, Нестор, за цікавы мультфільм. І за цікавую размову. Звяртайцеся, заўсёды рады дапамагчы. Ну а зараз, мае даражэнькія, Памятаем, чысціць зубкі. Мыць лапкі і тварыкі. цалаваць бацькоў і адпраўляцца адпачываць у ложачкі. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай вам ночы, сябры. І салодкіх усім сноў. Бывайце. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесны, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.